Больш за 1000 мотоциклаў сабраліся ў савецкім раёне Гомеля, каб даць старт новаму сезону мотаруху. У гэтым годзе мерапрыемства прымеркавалі да Дня сям'і. Калону склалі байкеры з Гомеля і паўднёва-ўсходняга рэгіёну, а таксама з розных куткоў Беларусі. Далучыліся і госці з России. В мотопробеге мы участвуем каждый год. Очень хорошо, что сегодня погода великолепная, чему мы очень рады. Никто не считал, сколько было семей, сколько было мотоциклов, сколько было людей, а сколько радости было вокруг. Відовішчны мотапарад прайшоў да лядовага палаца, дзе для ўдзельнікаў мерапрыемства і гараджан арганізавалі насычаную праграму. Бліжэй пазнаёміцца з матацыклетнай культурай і тэхнікай можна было на спецыяльнай выставе і інтэрактыўных пляцоўках. Акрамя японскіх і амерыканскіх узораў можна было ўбачыць айчынную тэхніку і нават рарытэты, якія беражліва захоўвае ўжо другое пакаленне ўладальнікаў.